У эфіры бацькі і дзеці. Журналісты розных пакаленняў абмяркоўваюць выклікі часу, што мяняецца, а што застаецца нязменным. Добрый день, я Ганна Соуць, разам з Юрыем Дракахрустам, Артёмом Мартыновічам і Віолетай Саўчыц пагаворым сёння пра тое, як розныя пакаленні беларусаў успрымаюць вынікі украінскіх выбараў, перамогу Владзіміра Зяленскага. Віолета, можна да вас спачатку звярнуцца? Вот якія былі вашы ўласна пачуцці, ацэнкі, рэфлексіі, магчыма, першая фраза? Вот пасля таго, усе ведалі, што прыкладна такі будзе вынік, але тым не менш пра гэта нельга было яшчэ казаць да Новага году. Што вы адчулі, калі выбралі Зяленскага? Я ўвесь дзень учора чытала загалоўкі кшталту «Украіна абірае паміж алігархам і комікам». Канешне, калі я даведалася пра гэта і глядзела ў прямым эфіры, мае былі пачуцці кшталту такога, што гэта нешта неверагоднае і здарылася немагчымае, да? Нягледзячы на тое, што Зеленскі казаў усё магчыма. Нельга сказаць, што я была усімі рукамі за яго кандыдатуру, таму гэта не тое, што я пайшла святкаваць яго перамогу. Так, пры тым, што гэтыя словы алігарх-комік, нібыта маюць нейтральнае значэнне, але вот у выпадку загалоўкаў канатацыя была негатыўная і да таго, і да таго. Артём, а якая ваша ацэнка была першая? Насамрэч, гэта было відавочна, што абяруць яго. Я сачыў не толькі там па загалоўкам, але яшчэ па тым, што казалі мае сябры, якія жывуць ва ўкраіне. Яны стаміліся крыху ад старой улады. Справа ў тым, што Пятро Парашенка, хоць ён і шмат зрабіў за гэты час і пазітыўнага, але гэта чалавек старой улады. Ён працаваў чыноўнікам яшчэ пры Януковічу, так? І украінцы хацелі нешта памяняць да канца. Наколькі ў іх гэта атрымаецца, наколькі Зяленскі на гэтай пасадзе справіцца, і я не ведаю, і гэта такая інтрыга будзе для ўсіх, я думаю. Але відавочна, што проста гэтыя выбары паказалі патрэбы часу, так? То бок Украіна хацела пабачыць іншага чалавека новай генерацыі, які ніколі не быў ва ўладзе. І прынамсі яго таму і абралі. Я учорашні дзень, гэтую нядзелю правяла ў кампаніі са сваімі украінскімі сябрамі, якія за гадзіну да адкрыцця ўчастка ў Празе прагаласавалі. Яны галасавалі за Владзіміра Зяленскага, і я бачыла іх твары, як яны чакалі вынікаў выбараў, для іх гэта было важна. І я што адчула, паколькі я была побач з украінскімі сябрамі, я адчула зайздрасць, што я вось так не магу хвалявацца, перажываць за свой выбар, сачыць за гэтымі працэнтамі, якім яны вераць. Юра, а якая ваша была? І не толькі аналітычная ацэнка. У меня такая, может быть, шматплановая была реакция. По-перше, я был рады за наших украинских братов, что у них есть свободные выборы. Что ніякая влада, добрая ці кепская, не лезе сваёй лапай, так бы мовіць, волевыяўлення, не фальсіфікуе яго. Пра гэта, дарэчы, не казаў ніхто, фактычна. Што там што-то не так падлічылі. У дадзеным выпадку это было сапраўды свабоднае волевыяўленне. Мінімальнае парушэнне, якія на ўсіх выбарах бываюць, але не ўплываюць на вынік. Але ведаеце, што тычыцца самага выніку, зараз Артём сказаў, мне здаецца, важную даволі рэч, якая сугучная са словамі украінскага сацыолога. Я на днях его прачытаў, такой Евген Галаваха, это патрыарх украінскай сацыялогіі. Ён сказаў, што перамога Зяленскага – это электаральны майдан. В этом сенсе это ў пэўным сенсе працяг рэвалюцыі, таму што 70% просто так при звычайнай змене ніколі не бывае при свабодных выбарах. Гэта сапраўды пэўная рэвалюцыя. Магчыма, расчараванне ў той рэвалюцыі, расчараванне ў тым, як яе прынцыпы былі рэалізаваныя, і зараз другі раунд. Магчыма, словы Зяленскага не столь рэвалюцыйныя, як словы Парашэнкі, это парадокс. Але ён в этом сэнсе, ён таксама рэвалюцыя. Рэвалюцыя – это, дарэчы, не заўсёды добра, бо падчас таго ж Майдану многія казалі, што ввогуле, а украінцы думаюць, а што яны ввогуле, чым скончыцца іх рэвалюцыя? Зараз тое самае. Еўропа, у падмацавання думкі, у вашай думкі гэтага тэрміну, які вы правялі, я ізноў працытую сваіх знаёмых украінцаў, якія казалі пра тое, што мы сапраўды, мы не хацелі новага Майдану, таму мы все чакалі выбараў.
мы не хотели новых узрушэнняў у краіне, былі незадаволеныя Парашенко. Якія таксама ў пэўным сэнсе і сталі Майданам. У пэўным сэнсе абсалютна так. Но вот вельмі важная фраза была Владимира Зеленскага вот пасля абвяшчэння першых вынікаў экзит-пола ў другім туры. І он сказаў, што гэта такое пасланне ў тым ліку і грамадзянам Беларусі і вот на ўсёй постсавецкай прасторы пра тое, што ўсё магчымае. Мне так шчыра кажучы было вельмі прыемна адну з першых фразаў менавіта гэтую ад яго пачуць. Я не ведаю, ці гэта адлюструецца далей у ягоных адносінах з Александром Лукашенкам, але тым не менш вот у Беларусі ўсё магчымае на постсавецкай прасторы. Ці магчыма ў Беларусі такое, Віолетта, як вы мяркуеце? Вот свой Зеленскі такі, да, які такі электаральны майдан выклікае, ці які іншыя яшчэ? Ну, я думаю, будзем рэалістамі. Украіна не Беларусь, гэта іншы палітычны ландшафт, іншая ментальнасць. І таму у мяне крыху песімістычны погляд на тое, ці магчымы у Беларусі свой Зеленскі, бо ўжо былі такія варыянты для кандыдатур, як, напрыклад, Макс Корж ці Вольскі, але, як кажа апытанне беларусаў на вуліцы, гэта немагчыма. Артём, вы таксама крытычна на вот гэтую заяву Зеленскага, адрасаваную у тым ліку беларусам, глядзіце, што все магчыма, але пытанне калі, дзе? Я тут больш пазітыўна магу сказаць пра гэта. Ну, па-першае, не варта нам шукаць свайго Зеленскага, бо Зеленскі гэта прадукт выключна украінскі палітычны, так? З іхнімі праблемамі, і таму такая асоба з'явілася там палітыцы, бо это і стомленасць ад карупцыі, там і іншыя праблемы. У Беларусі сітуацыя іншая, у нас будзе, я думаю, па-іншаму, але для нас важны адзін момант. Беларусы, як я думаю, расіяне сачылі за дэбатамі, сачылі за гэтымі выбарамі. І у гэтай часткі грамадства, а я думаю, яна вялікая, ва ўсіх ёсць доступ да інтэрнэту, многія глядзяць YouTube, нават калі гэта не паказваюць па цэнтральным тэлебачанні беларускім. І ў іх паўстане адно лагічнае вельмі пытанне. А калі там, вось так, калі там вядоўца можа затыкаць прэзідэнта, так, бо ў яго скончыўся час на тое, каб там завяршыць сваю прамову. Калі вось такой вось, ну, разгул дэмакратыі з пункту гледжання і Беларусі, і Расіі на сёння, то у людзей паўстане пытанне, чаму у нас не так і калі у нас будзе так. І гэтай уладзе і у нас, і ў Расіі трэба будзе неяк рэагаваць на гэта, да? І ну, нешта думаць, бо у людзей будзе толькі нарастаць гэтая незадаволенасць тым, што ў нас гэтай дэмакратыі няма. Юра, у некалькіх перадачах, вот, некалькі тыдняў таму перадачы «Бацькі і дзеці» мы з вами якраз і гаварылі пра новы фармат, які прадэманстравала каманда Зеленскага, і пра новы фармат палітыкаў, якія ёсць у Беларусі, у асяроддзі і апазіцыі, і грамадскіх дзеячоў. Вот, ну, ваш адказ на пытанне пра сваіх Зеленскіх, пра свае новыя падыходы, пра свае новыя генерацыі ў Беларусі. Ну, ведаеце, я бы, можа, не спяшаўся ўзводзіць кагосьці з беларускіх грамадскіх дзеячоў, палітыкаў у ранг, так бы мовіць, Зеленскага. Давайте не забываць, Зеленскага абралі прэзідэнтам 73%. Вот. А беларускім, каму б то не было, да гэтага вельмі далёка. І, дарэчы, зусім не абавязкова, што паўтарэнне будзе дакладнае. Як бы, калі в Украіне перамог, или, скажем, ну, набыў такі статус актор, то ў Беларусі, хутчэй за ўсё, это будзе не актор. Вот. Бо такіх прямых супадзенняў, ну, іх не бывае. І в этом сэнсе нават і наўрад ці размова ідзе пра супадзенне як бы в статусах, што вот там ён стаў прэзідэнтам, і ў Беларусі нехта стане прэзідэнтам. Але згадзіцеся, што на нашым такім вот бляклым даволі, так бы мовіць, грамадскім фоне, дзе фактычна ёсць адзін Лукашенко, ну вот калі б проста з'явілася іншая постаць, заўважальная, як бы прыцягальная, то это ўжо змяніла бы ландшафт. І гэта постаць, як бы вот чым яна можа быць адметнай, это стылем у нечым падобным на Зеленскага. Бо на фоне Зеленскага, вот его стилистики, и Порошенко, але и Лукашенко, и Путин – это динозавры.
Я памятаю, Юра, ваш блог даўнавата ўжо напісаны перад нейкімі чарговымі беларускімі выбарамі пра тое, хто патэнцыйна можа скласці такую рэальную канкурэнцыю Лукашэнкі. Гэта мусіць быць вельмі вядомы чалавек у Беларусі. І вы называлі, калі я не памыляюся, Святлану Алексеевич тады і Домрачеву, Дар'ю Домрачеву, ці Александру Герасіменю. Памятаеце свой гэты тэкст, так? Ну так, цалкам вядомыя людзі і таксама без досведу, як Зеленскі, напрыклад, а? Ну так, але ведаеце, вот у мяне чаму я не думаю, не лічу, што як бы у Беларусі можа паўтарыцца вот этот украінскі сцэнар адразу, таму што як бы прырода сцэнара Зеленскага, перамогі Зеленскага, это расчараванне у спадзевах, якія былі. Майдан спарадзіў спадзевы, Майдан абраў Парашэнку, і як бы Парашенко не спраўдзіў спадзевы, і мы атрымалі, як сказаў сам Зеленскі, я вынік вашых памылак. Ведаеце, мне прыйшла ў галаву, вот калі б, умоўна кажучы, вот такі Парашенко з усім, што ён зрабіў, вот аказаўся б на месцы Кучмы ў 99-м годзе. Такім сціплым, скромным, без вайны, он бы быў выдатна пераабраны. Вот я упэўнены, што ён бы быў пераабраны, але з улікам і вайны, і расчаравання. А в этом сэнсе, калі праецыраваць на Беларусь, якое расчараванне? Як 25 гадоў ніякае расчаравання. Нет, разумееце, расчараванне ў спадзевах на Лукашенко уже ніхто не спадзяецца. Даўным-даўно, гадоў 20. Расчараванне можа быць, але гэта не тое, што вот ён не зрабіў тое, што мы там 5 гадоў марылі, у нас будзе царства света, царства свабоды. Беларусі ніхто пра гэта не марыць. І таму, калі ўжо казаць пра далейшае, пасля Лукашэнкі будзе зусім іншая фігура, хутчэй такога номенклатурнага кшталту, магчыма, выніку нейкай рэвалюцыі, і вот уже пасля, калі беларусы расчаруюцца ў той рэвалюцыі, вот тады прыйдзе час вот такого, так бы мовіць, тэрмінатара кшталту Зеленскага. Вот Александр Лукашенко падчас этой выбарчай калі ласка. Нейкі чалавек з номенклатуры першым. Так, я думаю, что да. Вот Александр Лукашенко і хацеў наступным прэзідэнтам Украіны чалавека з номенклатуры, каб ізноў быў пераабраны Парашенко, ён адкрыта пра гэта гаварыў некалькі разоў падчас выбарчай кампаніі. Тое самае за Парашенко выказваўся і Зянон Пазняк, хаця абсалютна розныя яны палітыкі. І вот калі глядзець у сетках на рэакцыі вот так палітыкаў, грамадскіх дзеячоў больш старэйшага пакалення, то вот яны падобныя былі, і там гучалі такія паўабразлівыя тэрміны: клоун, марыянетка, пустэйша, кот у мяху. Вот, вельмі часто гучала: нельга непрафесіоналу становіцца палітыкам, да? А вось Віолета, калі паназіраць за рэакцыямі больш маладзейшага пакалення, ці былі такія ж самыя ацэнкі, ці супадалі яны з тымі, што вот са старэйшымі аксакаламі, якія лічаць, што павучыцца трэба на прэзідэнта, так? Ну, у сваёй большасці не, таму што ўсё-такі ён размаўляў з маладзейшым пакаленнем, на іншай мове, іншай хвалі. То бок гэта такі стыль камунікацыі, жартаўлівы, без пафасу, соцсеткавы, мінімум палітыкі. І я не заўважала такіх абразаў, хутчэй гэта выпадку, калі такое мысленне ўсё-такі кансерватыўныя крыху. Артём, па вашых назіраннях, моладзь беларуская, калі на сваіх выбарах не можа галасаваць, так вельмі актыўна падключалася да абмеркавання украінскіх, была за Зеленскага пераважна ці за Парашэнку? А тут абсалютна па-рознаму было. Хтосьці за Парашэнку, хтосьці за Зеленскага. Але тут штука ў тым цікавая, што каб разумець, чаму Зеленскі, трэба жыць ва ўкраіне і быць паглыбленым у іх працэсы, у той сцэнар, які там зараз адбываецца, так? Бо штука нават не толькі ў стылі камунікацыі Зеленскага. У яго была выбудавана і прадумана праграма настолькі, што фільм «Слуга народа», дзе Зеленскі становіцца прэзідэнтам Украіны, выйшаў некалькі гадоў таму. І людзі яго глядзелі ва ўкраіне. І проста тут вельмі добрая праца ягонай каманды і бачанне таго, як гэта мусіць быць. І падлік гэтага ўсяго наперад
наперад на некалькі гадоў быў зроблены. Што будзе, ўсё было пралічана. І таму ўсё так удала ў яго ўдалося, я думаю. Юра, вы як вот эту розніцу ў стаўленні пакаленняў, ці заўважылі вы яе, чым вы яе тлумачыце, калі яна ёсць? Вы ведаеце, мне здаецца, што тут падзел, калі казаць пра вот беларускую публіку, ён ішоў не па пакаленнях. Вот у мяне такое адчуванне, бо мне здаецца, што, скажам, ідэалагічна матываваная моладзь, скажам, апазіцыйная моладзь, яна збольшага была ўсё ж такі за Парашэнку. Яна як бы падзяляла многія перасцярогі і абвінавачванні, што гэта як бы магчыма скасаванне ўсіх заваёваў рэвалюцыі, што гэта шлях ізноў у Маскву і гэтак далей. І вот шмат у сябе, скажем, в ФБ я бачыў такіх водгукаў зусім не толькі старикоў, а ў тым ліку і маладых людзей, прычым даволі агрэсіўна. Нават, так сказаць, з наездам, што называецца, на апанентаў. А вот что тычыцца моладзі такой не так палітычна матываванай, і што показала, скажем, параўнанне галасавання нават сярод нашых прыхільнікаў в ФБ і ў ВК. Так вот, ВК ўсё ж таки там людзі не так моцна ідэалагічна матываваныя, і для іх, малады, так мовіць, весёлы, прикольны, да, стыль вот такі. В этом сэнсе, ведаеце, на мяне зрабіла, вот, скажем, уражанне, скажем, дэбаты, да, на якія все, хіба это дэбаты? Так, это были не дэбаты. Это был кшталту батл гнойны супраць Оксімірона. Гэта была вайна знявагаў. Ніхто не адказваў на як бы пытанне апанента. Зеленскі в этом сэнсе быў як рыба в вадзе в этой стылістыцы. Парашенко, на мой погляд, таксама трымаўся не кепска, хаця это не яго стылістыка, але вот нават тое, што дэбаты ператвараюцца ў батл, это моладзі прикольно, это наше, это як бы наш стыль, наша мова, а асабліва той, у якой вот нема этой, как бы, што называецца, даху в выглядзе ідэалагічных установак. Вот я б згадала яшчэ допісы драматурга Андрэя Курэйчыка, які вельмі актыўна ў гэтыя дні пісаў якраз вот все пасты ў падтрымку Владзіміра Зяленскага. Ён аргументаваў сваю пазіцыю, сам творчы чалавек, як і Зеленскі таксама, аргументаваў гэта тым, што у грамадствах яшчэ такія несфармаваныя дэмакраты, калі яшчэ вот нема сталых традыцый дэмакраты, трэба як мага часцей мяняць урады, тады ёсць поспех і ёсць як бы нейкі вынік. І ён глядзеў па краінах постсавецкіх, там Польшча параўноўваў колькасць прэзідэнтаў, там Латвія колькасць прэзідэнтаў, Эстонія, Украіна, Малдова і гэтак далей. Там поспехі ў дэмакраты якраз у тых ёсць, дзе часцей мяняюць прэзідэнтаў, дзе яны не засіджваюцца. Это такое вот меркаванне. А вот яшчэ одно меркаванне такое пра генерацыі і пра нацыянальныя рысы выказаў наш калега Віталь Цыганко ў сваім фэйсбуку. Ён параўнаў украінцаў з дзецьмі, беларусаў са старыкамі. Вот у іх поглядах на вынікі выбараў ва Ўкраіны, я працытую, украінцы людзі эмоцыяў, захацелася зрабіў як дзеці нейкія, а беларусы ў гэтым параўнанні занадта дарослыя як старычкі. Спачатку шмат разоў нешта падумваюць, падлічваючы все магчымыя наступствы, а потым увогуле не робяць. Так Віталь Цыганкоў піша. Артём, ці вы згодныя? Не, тут я не згодны, бо хутчэй нам бы, украінцаў, варта павучыцца дэмакраты на гэтым прыкладзе, бо у нас-то нічога не мяняецца ўжо 20 гадоў, а ў іх за гэты час колькі прэзідэнтаў памянялася. І тут у іх ёсць мінімальны, але досвед. У нас такога досведу няма. І калі вось нам зараз свабодныя выбары, то ніхто вынік прадказаць дакладна не зможа. Так Віталь пра тое гаворыць, што яны як дзеці, а беларусы як старыкі, таму мяняць і не будуць. Так, напэўна, ўсё ж вы з ім пагодзіцеся ў гэтым вызначэнні. Дзеці, якія веруць яшчэ, не тое, што ў цуд, але веруць у дэмакратыю, а беларусы старыкі ўжо такія дасведчаныя, ні ва што не вераць, так? Праблема ў тым, што у нас-то і не бачылі. У гэтым вся штука. То бок старык гэта чалавек, які ўжо навучыўся, мудроны досведам, а ў нас нават гэтага досведу няма. То калі украінцы дзеці, то мы ў дэмакратычным плане яшчэ не нарадзіліся. Добра, вы сказалі, Віолета. Як бы вы гэту метафору Віталіка Цыганкова ацэнілі, падтрымалі, развілі?
Я і крыху і згодная, і не. Згодная з тым, што украінцы ўсё-такі людзі эмоцыю, хочуць перамен, ідуць на Майдан, да? А беларусы, я не думаю, што могуць пралічыць усе магчымыя наступствы, бо калі было б так, то мы былі б у іншай краіне зараз. Уходили уже на свои майданы белорусы, и у турмах сидели, и з'їжджали, так просто. Іншыя майданы, напэўна. І іншыя наступствы. Ну так, сапраўды іншыя майданы, іншая прага нейкая там да перамогі, іншая колькасць людзей. Ну, у прынцыпе, іншая абстаноўка. Параўноўваць нас і Украіну вельмі цяжка. Там ўсё ж нават пры самай моцнай уладзе было незалежнае тэлебачанне, якое можна было ўключыць на пульт, тыцкнуць і глядзець. Так, у нас няма такога. А, Юра, а як бы вы пракаментавалі вот этот допіс Віталіка? Ну, ведаеце, я бы ў нечым з ім пагадзіўся, бо хаця сапраўды ўсё грамадскае жыццё ў Беларусі, яно як бы як плітой прыціснута адной, так бы мовіць, асобай, але ўсё ж такі шмат якіх як бы праявах жыццёвых мы бачым, што беларусы ўсё ж такі народ, у прынцыпе, больш кансерватыўны. Народ, конечно, больш асцярожны. І в этом сэнсе баланс, ведаеце, паміж як бы рызыкай і захаваннем таго, што ёсць, ён не такі відавочны, не такі як бы просты, як камусьці здаецца. Бо новое это заўсёды рызыка, і як бы заўсёды можна, в прынцыпе, праіграць. Беларусы да гэтага ставяцца вельмі асцярожна. Хаця в этом сэнсе можна сказаць, што, і гэта трэба прызнаць, што ў 94-м годзе, ну, беларусы вот як бы на свой такі майдан пэўны выйшлі. Калі як бы просто, што называецца, змелі тагачаснага прэм'ера Кебіча, які здаваўся такі магутны, а вот аказалася, што вся яго моц, так бы мовіць, куды пайшла. Але тое, што беларусы вот так выглядаюць, гэта не азначае, што яны будуць так выглядаць як бы заўсёды. І тут уже можна правесці больш шырокую аналогію, скажем, з арабскімі краінамі, якія дзесяцігоддзямі сядзелі як мышы пад лаўкай, і все, магчыма, думалі, ну вот они такія, значит, ціхамірныя, кансерватыўныя. Ну, а в 11-м годзе фактычна весь арабскі свет взорваўся рэвалюцыямі. Так што беларусы, яны такія вот, яны доўга чакаюць, яны доўга думаюць, але потым яны могуць выбухнуць так, што як бы мала не падасца ім самім і украінцам нават. Вот я б такі прагноз зрабіла, калі-небудзь не стане Александра Лукашэнкі як прэзідэнта Беларусі, я думаю, што ў ацэнках ягонай дзейнасці беларусы все ж пэўныя пазітыўныя моманты дасягнутыя будуць прызнаваць пры ўсёй крытыцы. Вот адрозна ад украінцаў, вот цяпер ты, хто галасавалі за Зяленскага, ну, такі аргумент, ну, вот Томас, так это Філарэт зрабіў, так, а вот без віз, ну, так это весь украінскі народ хацеў, так, а Парашэнку, адмятаючы яго, не жадаючы яго на новы тэрмін, ну, фактычна адмаўляюць і ў тых дасягненнях, у тым добрым, што ён зрабіў. Беларусы, мне падаецца, вот і выпадку з Кебічам таксама даволі часта згадваюць, што і не такі уж там і дрэнны быў прэм'ер, і шмат што ў Беларусі нейкія крокі правільна рабіліся, так? Таксама прызнаюць нешта, што ён станоўча зрабіў. Магчыма, як бы і ў спадчыне Лукашэнкі беларусы не будуць так адназначныя, як цяпер вот украінцы ў спадчыне Парашэнкі. Я не ведаю, ці спраўдзіцца мой прогноз. На жаль, думаю, што справдзіцца. Сярод вельмі такой эмацыйнай рэакцыі беларусаў на украінскія выбары вельмі часта была, вот і Святлана Калінкіна так пісала, ну такая, што украінцы вырашылі папрыкалывацца на выбарах, так, што калі прэтэндэнт Зяленскі паводле прафесіі артыст і комік, ну так это значыць прыкол. Я сама не згодная з такой ацэнкай, яго выбіралі все ж не як коміка, а як таго, што хто можа штосьці змяніць цяпер. Вот як бы вы, Віалета, ацанілі пачуццё гумару беларусаў і украінцаў як у нацыі? Вот ці жартуюць украінцы, ці жартуюць беларусы? Вот тут ці тут камічны нейкі аспект меў месца вот у гэтых выбарах? Я таксама не згодная з такой ацэнкай.
эмоцый, таму што все-таки гэта быў не прыкол, а як пратэст супраць усіх хутчэй. А калі параўноўваць пачуццё гумару, то я думаю, што беларусы больш самаіранічныя, і гэта такі абарончы механізм, мне падаецца, ад таго, што адбываецца. Артём, як вы лічыце? Ну, сапраўды, я тут пагаджуся з Віалетай. Нас за столькі гадоў жыццё навучыла ўмець смяяцца і з сябе, і з іншых, і па пачуццю гумара, ну, мы яўна не горш, чым украінцы, так? Адзінае, што якое-небудзь маштабнае іранічнае палітычнае шоу у сённяшніх рэаліях у Беларусі, ну, немагчыма. Вось, яго не пакажуць па цэнтральным тэлебачанні і не будуць смяяцца там з Лукашэнкі, так, каб гэта было смешна, сапраўды. Але на выбарах мы прыкалывацца не будзем. Хаця я скажу, што ва Ўкраіне гэта не прыкол. Я ўжо казаў, што Зеленскі это просто той палітычны прадукт, які магчымы быў ва Ўкраіне вось зараз у цяперашніх рэаліях. Это пратэст супраць усяго іншага. У Беларусі, я думаю, такога не будзе. І у нас сапраўды у адрозненні ад Украіны будуць шмат увагі надзяляць прафесіі таго чалавека, якога абіраюць прэзідэнтам. Бо, як мы тут сёння ўжо казалі, ну мы больш разважлівыя, мы не такі эмацыйныя. Некалькі гадоў таму я рабіла інтэрв'ю з былым прэзідэнтам Малдовы Владзімірам Варонінам, і той пасля інтэрв'ю так са мной прыватна падзяліўся з ягоных уражанняў у Александра Лукашэнкі, з якім Варонін меў добрыя адносіны, ну, абсалютна няма пачуцця гумару, і калі яны на розных самітах СНД не для прэсы там у рознай атмасферы там заседалі, то людзі жартавалі, а Лукашэнка ніколі, ён кажа, не разумеў жартаў, і калі яму аддавалі як бы так пас па жарту, ён гэта не мог зрабіць. Ну, цяпер вот яму давядзецца кантактаваць з прэзідэнтам, які якраз жартаваць умее. Юры, вот які ваш пункт гледжання? Ну, ведаеце, я вот спашлюся на меркаванне нябожчыка беларускага пісьменніка Валянціна Тараса, які казаў, што ўсё ж такі у беларусаў з гумарам складана. Бо беларусы, яны такія, я б сказаў, усходнеславянскія немцы. І як у немцаў гумар, як бы, ну, это не самае моцнае бок, у них гумар такі грубаваты, цяжкаваты, без тонкасці, без гульні, напрыклад, так сказаць, словам. І вот мы нават бачым, што, напрыклад, вакол Лукашэнкі, наконт Лукашэнкі, вот, скажем, такіх трапных жартаў, анекдотаў, сваіх, не запазычаных, а сваіх, даволі мала. А у палітыцы тым больш. Вот калі там спрабаваў сцібацца штосьці, скажем, Некляеў, там з коцікам дамову падпісваць, вот агульная рэакцыя была, что это, клоун какой-то. При тым, што Некляеў не быў клоунам. А тут, калі ласка, клоуна выбіраюць, ну да, все сцібаюцца. І в этом сэнсе, як бы, рускія і украінцы, яны, ну, вот этот сцёб, на мой погляд, все-таки ён для іх ён для больш арганічны. Это не значит, што беларусы кепскія. Ну, жывуць людзі такія, ёсць розныя народы, я кажу, ты ж немцы, але вот беларусы это хутчэй немцы ўсходнія, славянскія, а украінцы гэта італьянцы. Юра, як вы мяркуеце, вот калі сустрэнуцца Зеленскі, Лукашенко і Зеленскі пажартуе нешта, так зможа яму адказаць Александр Григорович? Зможа, але хутчэй за ўсё ў сваім звычайным стылі кшталту, а ты хвост корове умеешь крутить обосранный? Не, а я умею, так что ты мне тлумачишь? Вот это, хутчэй за ўсё, жартик будет вот такого кшталту. Ну, і такі жартик можа Зеленскага яшчэ і рассмешыць, бо ён падумае, што гэта жарт, а не чалавек сур'ёзна кажа. Я думаю, што ён зможа адказаць на гэты жарт з густам. Сёння ў перадачы «Бацькі і дзеці» удзельнічалі я, Ганна Соусь, Юры Дракахруст, Артём Мартынович і Віалета Саўчас. Дзякуй вам вялікі. У эфіры «Бацькі і дзеці». Журналісты розных пакаленняў абмяркоўваюць выклікі часу, што мяняецца, а што застаецца нязменным.